Нехта кажа, што па-беларуску нібыта нельга выразіць усю глыбіню пачуццяў, эмоцый і перажыванняў. А вот на вялікам рускам языке насамрэч выражаць свае пачуцці можна максімальна шчыра і прыгожа на кожнай мове свету. Дастаткова толькі добра авалодаць мовай. І няма бяды, што вам покуль цяжка гэта рабіць, бо нас усіх закранула русіфікацыя. Таму сёння мы пагаворым пра рамантычныя пачуцці. Даведаемся, ці ёсць розніца паміж словамі «кахаць» і «любіць», успомнім цікавую любоўную лексіку і навучымся фліртаваць па-беларуску. Ох, Люся, я разумею, што гэта толькі нашае другое спатканне, але мне здаецца, я цябе люблю. Любіш? Ці, можа, кахаеш? Ох, чорт, і на ліха я сказаў гэта. Ну, які цяпер правільны адказ? І люблю, і кахаю. Правільны адказ. Yes! Але што больш усё ж такі, любіш ці кахаеш? Ну, тут яўна нейкая пастка. Праўда, пакуль не разумею, дзе. Прыйдзецца нешта выбраць. Ну, кахаю, вядома. О, праўда. Ну, раз кахаеш, то трэба цябе пазнаёміць з маімі бацькамі. Яны ўжо даўно пытаюць, калі вяселле. Фак. Я шмат чуў пра строгі падзел у значэннях словаў «любіць» і «кахаць». Маўляў, кахаць – гэта толькі пра рамантычнае каханне, а любіць можна ўсё астатняе – прадметы, сяброў, сваякоў, радзіму. І калі раптам ты скажаш сваёй каханай, што ты яе любіш, а не кахаеш, то гэта нібыта можа прагучаць неяк груба. Насамрэч, такога строгага падзелу няма, бо нават у слоўніках адно са значэнняў слова «любоў» – гэта пачуццё гарачай сардэчнай прыхільнасці да асобы другога полу, кахання. Нашы клясыкі актыўна выкарыстоўвалі слова «любоў» у такой семантыцы. «Буду ў далёкім краю я нудзіцца, у сэрцы любоў затаіўшы сваю». Ён быў яе ідэалам. Усе лепшыя якасці яму, чыстая першая любоў. Ой, Янка, ой, лгун, ты пляцеш так сумысне, ці ж зосі не верыш, што шчыра так любіць, што Янку праз любасць, напэўна, не згубіць, як любіць сягоння, любіць будзе вечна. Дарэчы, любасць – гэта таксама сінонім да слова «любоў», як і любенне, замілаванне. Такім чынам, любіць можна і простыя рэчы, як красоўкі, музыку, можна любіць блізкіх, сяброў, бацькоў, а таксама можна горача любіць сваю другую палавінку. Ну што, вось мы амаль і прыйшлі да маіх бацькоў. Ой, слухай, я ўсё ж такі тады пераблытаў словы. Я цябе больш люблю, а не кахаю. Ну і цудоўна, гэта ж нічога не змяняе. Хадзем. А што ж там з словам «каханне»? Запраўды, цяпер слова «кахаць» выкарыстоўваецца часцей у рамантычным кантэксце. Але ў народнай мове і літаратуры можна ўбачыць досыць прыкладаў кахання, напрыклад, да дзяцей, бацькоў, айчыны, радзімы ці нават свабоды. Ой, каханы татачка, толькі ж уцешся, матуля каханая, мілы друг і брат каханы, госці мае каханыя. О, бацькаўшчына, я кахаю і вечна думаю аб табе. Кахаў ты родны край, дзе цемра, здзек пануе. Няхай тыя ўставаюць рана да зары, што свабодачку кахаюць, а ты, браце, спі. Таму каханне – гэта не толькі рамантычнае пачуццё, але і высокае пачуццё любові да блізкіх, радзімы ці нейкіх абстрактных паняткаў. Напэўна, недарэчна кахаць толькі звычайныя прадметы, хаця, калі ў вас асабліва высокія пачуцці да вашага крэсла, то не ведаю. Але вы дакладна можаце казаць сваім каханым «я цябе люблю» і не баяцца кахаць радзіму ці блізкіх. Оу, вітаю, красуня, а твае бацькі выпадкова не піраты? Боже, што за крінж? Нават не думай працягваць. Добра, тады пачакай. Зорка Венера ўзышла над зямлёю, светлыя згадкі з сабой прывяла.
Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера ўзышла? Ого, ты ведаеш Богдановича на памяць? Няблага, але так ніхто ўжо не знаёміцца. А як тады знаёміцца? У закрытым канале Патрыёна на пачатку было слова patreon.com/слова. Пераходзім да важнага аспекту усякіх любоўных спраў да заляцанняў. Заляцацца значыць аказваць камусьці ўвагу, імкнуцца выклікаць прыхільнасць да сябе. Заляцанне або залёты – гэта не толькі флірт, але і тое, што па-расейску падкат. Ёсць яшчэ шэраг сінонімаў, якія выкарыстоўваюцца ў значэнні заляцацца. Лазіць, увівацца, падбірацца, валачыцца, упадаць. Калі вы хочаце ласкава звярнуцца да дзяўчыны, то кажыце ёй: ясачка, сэрцайка, любая, любка, любачка, зорачка, кветачка, галубка, дарагуля, дарагуся, сонейка, котка, рыбачка, прыгажуня, каханка, каханніца, мілка, лялечка, золатка, раднуля, бубачка, журавіначка, радачка, ненагляда, пакраса, ласачка. А калі вы хочаце даведацца ласкавыя звароты да хлопцаў, то чытайце іх у апісанні да відэа. Якія яшчэ словы могуць спатрэбіцца ў нашым любоўным слоўніку? Утрэскацца, улялюшчыцца, укляпацца, урэзацца, улопацца. Гэта ўсё значыць моцна закахацца, вцюрыцца. Кохнуць значыць мучыцца, чахнуць ад кахання. Спакуснік ці спакусніца – гэта тыя, хто спакушаюць кагосьці. Палюбоўнік, палюбоўніца – гэта тыя, з кім ёсць тайная любоўная сувязь па-за шлюбам ці стасункамі. Мілаваць, песціць, кукобіць, пялегаваць – гэта ўсё праяўленні любоўнай ласкі, пяшчоты. Зацмак – гэта след ад моцнага пацалунку. Цяпер выкарыстоўваюць і слова засмокт. Наўзацмачкі ці наўзацмак значыць цалавацца з языком. Траціць розум ці вар'яцець ад кагосьці. Ну тут і так все ясна, гэта калі хтосьці проста неймаверна, шалёна падабаецца. І на апошку. Я тут знайшоў цікавае рэдкае слова, можа дыялектнае, можа трохі падзабытае, але хочацца з вамі падзяліцца. Умызгі – гэта рамантычнае спатканне, або ў іншым значэнні таксама заляцанне. Запрашаць на умызгі значыць запрашаць на спатканне. Умызгі строіць – заляцацца. Умызганнік – гэта кавалер, ухажор. Тут можна было б закрануць яшчэ эратычную тэму, але я падумаў, што лепш гэтае пытанне раскрыць у асобным роліку. Таму, калі вам гэта цікава, можаце напісаць пра гэта ў каментарах. Кахайце, любіце. Галоўнае, каб усё было палюбоўна. Можа гэта прагучыць дзіўна, але я закаханы ў нашу родную мову. Чаго зычу і вам. Падпішыцеся на канал, упадабайце відэа, напішыце каментар, скіньце відэа сябрам. Падтрымлівайце беларускі YouTube і беларускае слова. А з вами быў Ілля Сіўцоў і на пачатку было слова. Да сустрэчы. Асобная падзяка першым сябрам на Патрыёне – Уладзіславу Лапко, Івану Бахціну, Зелу, Валерыю Чадовічу і Вячы. Далучайцеся да Патрыёна і ваша імя прагучыць у канцы наступнага відэа.